Пачалося святкаванне ад самай раніцы. У розных кутках горада разгарнуліся святочныя пляцоўкі і гандлёвыя рады. На абноўленай пешаходнай вуліцы Леніна адбылося урачыстае адкрыццё новага арт-аб'екта. Тут з'явілася скульптура Палішука. Аўтар мастацкай кампазіцыі брышанін Алексей Паўлючук. Помнік увасабляе зборны вобраз жыхара палескіх вёсак, які прыехаў у горад на кірмаш. У гонар 920-годдзя Пінска заклалі і памятную алею. Яна з'явілася ў новым скверы на скрыжаванні вуліц Пушкіна і Кірова. Дамінанта рэкрэацыйнай зоны былы касцёл Карла Барамія, у якім цяпер размяшчаецца канцэртная зала. Афіцыйны старт святу дало 6 працоўных, творчых і спартыўных калектываў. Удзельнікамі святкавання сталі дэлегацыі з гарадоў пабрацімаў Пінска, госці з расійскай Істры, нямецкай Альтэны, польскіх Чэнстахова і Лабеза, кітайскага Сяньяна, украінскіх Ковеля і Кахоўкі. Таксама ў праграме прабег нявеста на веласіпедзе, парад цеплаходаў, фаер-шоу і маляўнічы феерверк. Не менш запамінальным абяцае стаць і дзень сённяшні. У Пінску упершыню пройдзе забег барадачоў і касплэй-парад.